М. Прывітанне, шаноўныя, прывітанне, добрыя мае. Сёння мы трохі пастрымім усё ж такі. Вырашыў, што будзем стрыміць Евротрак сімулятар. Абыдземся сёння мы без танкаў. Таму будзем трохі спакайнейшымі, так мою, трохі весялейшымі нават. Зараз я толькі пракантралюю, каб мой стрым пайшоў без усялякіх перашкодаў. З'явіўся на маёй старонцы. Одну хвіліночку, калі ласка. Заўсёды злева не з'явілася, на канале з'явілася. Выдатна, выдатна. Гэта азначае, што мы ўжо пачынаем. І так, прыгадаю вам, што ўчора мы пачалі выконваць задачу, якая называецца Транзіт. Яна таксама знаходзіцца ў мяне злева ўверсе на вашых экранах. Мы выканалі одну дастаўку толькі з Калінінграду, яшчэ засталося 4. Вось, і таксама будзем кантраляваць наяўнасць заказу да Крысціансанда спачатку, потым да Ставенгера і на апошні Осла. Чаму там? Таму што ў мяне засталося яшчэ дасягненне майнер, калі памятаеце, такое было. Лічу, што ў пятніцу мы яго выканаем, нават пісаў там фінал у тайтле. Але не пайшло з-за таго, што ёсць часам ёсць праблемы. Я маю на ўвазе праблему ў гульні, не ў мяне, дзякуй Богу. Вось, і гэтая праблема тычыцца менавіта гэтага дасягнення, то бок у некаторых людзей яно завісае на ўзроўні 6 з 7 даставак. Вось, тое самае адбылося і ў мяне. У мяне адбылося гэта з горадам, які называецца Эмар. То бок я лічу, што ў пятніцу мы выканаем задачу. Так, гэта быў апошні горад, куды трэба было выехаць. Я ўсё зрабіў як трэба, але задача не была выкананая, бо не фіксавалася дастаўка. Не фіксавалася дастаўка, гэта з-за таго, што ёсць нейкі баг у гульні, вось, які мае такія вось вынікі. А у людзей некаторых гэта завісала на Осла, когосьці завісала на Векше, такой вот шведскі горад. Вось, і адзінае выйсце з гэтага становішча гэта тое, каб выканаць задачы нанова. Вось, такая толькі прапанова можа быць. Так, ну, дарэчы, мы проста адкрылі гэтую тэрыторыю, а зараз мы паглядзім, які ў нас ёсць голам дастаўкі, той самы кальмар. Ой, не кальмар, прабачце. Мы шукаем зараз у Крысціансан. Так, ось ёсць Крысціансан, мы шукаем нешта падобнае, так. Нам трэба знайсці, каб з правага боку был Штайн. Ой, што я раблю, рукі. Вось так. Каб з правага боку быў Штайн. Тут ён з левага боку, таму шукаем далей. GNT, это все не тое. Не тое. Штайн гэта шахта. То бок задача заключаецца ў тым, каб завесці нешта ў шахту, якая знаходзіцца на тэрыторыі Скандынавіі. Так, Ставенгер. Так, зноўку шукаем Штайн з правага боку. Вось, і нічога няма. Зноўку я не раблю. Таму мы проста ідзем у Калінінград. І шукаем нейкі расійскі горад, куды мы можам адвесці груз, каб выканаць нашу бягучую задачу. Так, трэба, каб злева было Калінінград, а справа іншы рускі горад. То ўсё не тое. А вось, не, то з Калінінграда ў Калінінград? Не, нам такое не падыходзіць, бо гэта не тое, што мы шукаем. Нам патрэбен іншы горад. Калінінград зноўку ж. Усё не тое. Слухайце, нема.
Атрымліваецца, што нема, так? Яшчэ раз. Тут зноўку Калінінград, тут нема ўвогуле. На трэцяй старонцы і тут нема нічога. Тут толькі Калінінград з правага боку, Калінінград таксама. Гэта ўсё не падыходзіць, і гэтыя не падыходзяць. Ага, то бок з Калінінграду зараз нічога няма. Гэта азначае, што трэба шукаць нешта іншае, а ў нас іншае гэта, ну няхай будзе Осла. Осла, і мы шукаем Штайн з правага боку. Штайн. І нічога няма. Прыкра. Давайте знойдзем нешта, можа, на Векша. У Векша будзе Нордзік, калі што. Вось як тут бачыце, з левага боку Векша. Нам патрэбна, каб было з правага боку. Тамак дастаўка у Векша на Нордзік. І нічога няма. Алера вас бяры, што гэта такое? Так, там было яшчэ Лінчэпінг. Ось ён. Але 2 разы гэта з Нордзіка дастаўка. Нам трэба наадварот. Шукаем нешта. Ну, слухайце, гэта нейкі здзек. Энчэпінг. Кепская думка, таму што Векша, Кальмар, Юнкапінг, Энчэпінг. Кальмар не працуе, таму трэба у Векша няма, Лінчэпінг няма, Энчэпінг. Давайте паспрабуем усё ж такі. Толькі трэба змяніць в такім разе мову. Мову меняем на ангельскую. Так, летим назад сюда. И Юнчэпінг. Так, шукаем Нордзік з правага боку. Юнкапінг. Нема. Ну што ж, не шанцуе нам трошечки. А у такім разе, што я прапаную зрабіць зараз? Пойдзем спаць тут, у Петербурзе. Ось, акурат ёсць паліўная станцыя. На гэтай станцыі да адпачнем. І зноўку паспрабуем нешта знайсці у Калінінградзе ці у Істіансанд, ну і гэтак далей. Усё, што мы зараз толькі што зрабілі на працягу гэтых згубленых 5 хвілінаў. Але як ёсць. Skręć w prawo. Так, едем потиху. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Процестер, ну что это такое? Трохі бентежыць такія паводзіны гэтага персанажа, які ледзь круціць гэтае стырно. Не ведаю, чаму гэта так дзеецца і на што гэта так уплывае. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony.
Дарэчы, сёння ў мяне яшчэ ёсць навіна, я вызначыўся, што трэба будзе вярнуць Hellblade 2. Увогуле гэты ролик не заходзіць нікому. Бачу, што гледзячы на тое, што і тайтл стаіць нармалёвы, і паспрабаваў нейкую аналітыку даць, але людзі не глядзяць, таму што хіба што людзям гэта ўвогуле не цікавы такія гульні. І ведаеце, што я толькі за. Я толькі за, таму што сапраўды гэтая гульня не варта ўвагі нікога. І калі яе ніхто не шукае, ніхто яе не гугляць, гэта адпавядае таму, што сапраўды я быў правы, калі казаў, што гэтая гульня лайно поўнае. З'едź з ronda. І на яе не трэба Trzymaj się prawej вытрачаць strony. ніякіх грошай. Вось, і я сёння ў Steam'е ўжо вызначыў зварот, так, з Zadanie рефандам, wykonane. Odmeldowuję się. каб мне вярнулі грошы, і калі вярнуць, то я адразу сабе набуду Ghost of Tsushima. Ось, і ўжо пагуляем у яго, таму мне падабаецца гэта. На крайні выпадак, яна мне зараз падабаецца, я вельмі спадзяюся на тое, што яна мне спадабаецца ў працэсе, бо пакуль што я не бачу аніякіх увогуле перашкодаў. Гэта тая гульня, якая амаль што на 100%, ну на 99%, давайте так казаць, яна проста адпавядае маім цікавосткам, і у яе будзе цікава гуляць. Так, ну што ў нас? У нас раніца, добра. Гэта добра, што ў нас раніца. Давайте шукаць. Ну, каб доўга не цянуць, бяром Калінінград і шукаем нейкі іншы горад з правага боку. Польшча і гэтак далей. І тут нічога, і на гэтай старонцы таксама нічога няма. І Грац, Лінк, Лейпциг, нічога няма. На жаль. Бо гэта падвісае, таму мы падзем сюды. У нас там ангельская мова, так? І нам трэба вось так зрабіць. Вось так. Ну. Чакай, трэба назад у такім разе. Бо не хацела скидвацца. Крістіансон, добра. Шукавым з правага боку Штайн. Штайн з правага боку. Падстава. Гульня падстаўляе мяне, што тут казаць. Тады Ставангер. Таксама справа боку Штайн. І зноўку нічога. Халера вас бярэ, слухайце. Ой, боже, навошта гэта ўсё на мяне? Осло. У нас ёсць нейкі Гамбург, гэта мяне не цікавіць. Штайн з левага, а не з правага боку. І нічога ўвогуле. Так, у нас нічога няма. В тых задачах, якія я вызначыў нам на выкананне, тут нічога няма, на жаль. Што мы можам зрабіць? Мы, канешне, можам зрабіць наступнае. Нешта зрабіць дзеля іншай задачы, напрыклад, Concrete Jungle. То бок мы можам зрабіць 10 доставак з Concrete плантов, так? То бок гэта у нас... Чакайце. Эстонія, Фінляндыя... у Петербурзе таксама ёсць. Мы акурат зараз у Петербурзе знаходзімся. Ну-ка. Осло мы выдаляем. Так, і што мы шукаем? Мы шукаем бетон нейкі. Cars, Medical, Empty Pellets, Lamp Stone, Packaging.
Neon lumber logs, used plastic empty barrels, tires, empty pallets, gummy bears, apples, cars, scrap metals, chemical sorbent, medical and hot chemicals, truck rims, Schemia. Так, used cars, scrap metals, grapes, coconut milk, truck tires, empty pallets, rice. Яхта навіть есть, cottage cheese, cut flowers, carbonated water. О, concrete stairs. О, ось той, що нам потрібно. Ну, ой, слухайте, ночевать прийдеться. Але нічого. Вже ніяк. Wybrano cel podróży. Пойде. Таким чином гэта будзе задача не ў залік наших бягучых момантаў, які ў нас адкрытыя на бягучы момант, але ўсё ж таки карысная ў тым сэнсе, што яна пойдзе ў залік наступнай задачы па бетонных гэтых заводах. У нас зараз яно выканана на 2 з 10 і будзе выканана на 3 з 10. Там адваротны бок. Разворачиваться недзе придется там перед, да? Ну, поехали. Ой, тут недалеко. Мы аккуратно каля кольца и были. Na rondzie zjedź czwartym zjazdem. Trzymaj się prawej strony. Коль будем ехать, Zjedź z ronda. хочу з вами поділитися такою новиною, яку почув акурат перед стримом. Вельми дивною. Ну як дивною, божах, ну гэта ж нормальова з'ява для гэтага чалавека. Я менавіта зараз кажу про Чакчарыка. Ён заявіў учора, хіба што гэта было, ну, калі верыць Радыё Свабода каналу. Ён заявіў учора, што нельга тапіць Украіну, Trzymaj się lewej нельга strony. на яе так пасылаць у негатыўным сэнсе і рабіць тое ўсё, што нашыя прапагандысты беларускія робяць з ёй. То я такі сабе, слухайце, патыліцу пачухаў і падумаў, што нешта здарылася. Конечно, хацелася б ўсё ж такі тое, што яму ўжо даўным-даўно жадаюць усе беларусы ды суседзі нашай Беларусі, квітнеючы блакітнавокай. Вось, каб ён нарэшце аддаў канцы. Але гляжу, што там нехта яго прыціснуў усё ж такі. Яго там прыціснуў. І таму гэтая пачвара ўжо пачала даваць задню і казаць нешта пазітыўнае ў бок Украіны. Trzymaj się prawej strony, a Хіба następnie што zjedź w адзіны prawo. паплечнік нашай у дух косці суседняй краіны братэрскай, якая называе сама сабе Расія. Расія, ёй вось гэты паплечнік адзіны ўжо пачаў сваімі вёсламі веславаць у іншы бок. І калі што, гэта адбылося пасля візіту генералаў расійскіх на тэрыторыі Беларусь, так? Это было ў пачатку гэтага тыдня. А Пуцін прылятаў сам да Беларусі. Калі што, статыстычна ён прылятае не часцей за 2 гады. Якраз у 2 гады. Гэтая поскудзь вусатая, яна ж да яго ездзіць амаль што паўгады, можа нават часцей. Вось. А Пуцін да яго ездзіць толькі па нейкіх неверагодных Skręć w prawo. па неверагодных прычынах. Не ведаю, з чым гэта будзе звязана, але ўсё ж такі пасля інаўгурацыі на наступныя 6 гадоў ён вось прыехаў у Беларусь, і пасля гэтага Лукашенко трохі паджаў свой хвост пад сраку і ўжо ласціцца да Ўкраіны назад. Карацей, цікава за гэтым наблюдаць усім. Чалавечага ў гэтых людзях няма нічога. Таму, канешне ж, да гэтых словаў трэба адносіцца не як да словаў звычайнага чалавека, а проста як да палітычнага моманту,
І насамрэч з майго боку, з маёй галавы, з маёй пазіцыі, гэта яскравы момант. Гэта яскравы момант, які гаворыцца многім. Адзінае, на што я вельмі спадзяюся, гэта Jedź не... prosto. То, ззаду едзе. То бок, што гэта адбылося не дзеля таго, каб змяніць інфармацыйную нейкую прастору, у тым сэнсе, каб не ўсе пачалі разважаць аб тым, што вось ён павярнуў свае вёслы ды Przygotuj прабеў у się do іншы бок, skrętu w lewo. а насамрэч будзе рабіцца нешта больш такое, ведаеце, злое. Няхай так будзе ўсё ж такі злое, таму што чыма гэтыя поскудзі, якія былі на тэрыторыі на маёй краіны, яны былі там з нагоды, напрыклад, разварочвання торговых баявых падраздзяленняў ды атакі на Украіну. А магчыма, што чаго я вельмі баюся, гэта ўсё ж такі анексавання канчатковага ў Беларусі пад Расіяй, бо каб з'явілася сапраўды нейкая Менская губернія. Ну, ці як там назовуць яны гэта ўсё ж такі Kolejna trasa za nami. як Татарстан, Oby więcej Рэспубліка Татарстан, але ў складзе расійскай імперыі, вось так. Бо проста будзе знішчана нават будзе знішчана, чакайце, гэта радус? Тут нават было некалькі задачаў. А можа ў Данію, слухайце? Колькі тут, а да халера тут ехаць, ажно 2 пароны будзе. Мажыкай, не. Ну, Варшава неяк больш падабаецца, слухайце. Чаму ты сюды? Паскудны геймпад, на што так рабіць? Мажыкай. За адзін дзень мы даедзем ці не, слухайце? Здаецца, што не. Чамусь, я не ведаю чаму. Ну, магчыма, не. В Варшаву дакладна мы заедзем за 2 дні. Не за адзін. Ну, паехалі в Варшаву. Znaleziono sygnał GPS. Трошки грошей System больше на оклад gotowy do платить. pracy. Ось. Бо такія заявы робяцца, ну, не просто так. Это... Я маю на увазе Чапчарыка. То гэта не просто так, гэта... Гэтая заява, яна спланаваная на 100%. Все гэта не... Гэта што такое недзе ўпісаўся. Тут металлоконструкцыі нейкія. Я лічу, што ў мяне ёсць яшчэ радыус нейкі да гэтых бетонных панеляў. Павязем у Варшавы бетонныя сходы. Пры адчуванні, нібы у Варшаве няма сваіх заводаў па прадукцыі гэтых сходаў. Do dzieła. Вось, караці кажучы, вось такая навіна, вось такія думкі ў галаве віруюць. Як кажуць, паглядзім, пажывем, паглядзім. Да чаго гэта прывядзе, спадзяюся толькі да добрага. Нарэшце Беларусь адвярнецца. Маю на ўвазе, канешне ж, палітычную эліту ў двухкосці. Эліта гэтая самаабраная, якая захапіла па сутнасці ўладу. Хто яе там не абіраў, не выбіраў і гэтак далей. Для мяне, як чалавека, адзінае, што будзе казаць аб тым, што нешта варухнулася ў бок лібералізацыі і адмовы ад Расіі, гэта будзе, канешне, асаладжэнне ўсіх палідзняволеных. Толькі гэта мяне зможа хоць неяк пераканаць, толькі воля дзеля 2000, як на мяне, палідзняволеных, асабліва вось
першым ліку гэта тыя, хто Skręć сядзіць w ужо prawo. мноства гадоў пасля выбарчай кампаніі ў 2020 годзе. Гэта Алесь Бяляцкі, Андрэй Пачабут, якія былі пасаджаныя трохі пазней, пасля 2020 года ўжо. Гэта вяртанне Ціханаўскага, канечне, да сваёй радзіны, да сваёй сям'і. Гэта будзе вельмі важна, на мой погляд. І толькі гэта можа аб нечым казаць, аб нейкім паляпшэнні. Усё астатняе гэта толькі размовы. Толькі размовы, больш нічога. Страсенні в паветра вакол. І нічога болей. Przygotuj się do skrętu w prawo. Вось. Неяк так. Што Skręć яшчэ вам w prawo. цікава такое расказаць? Учора, канешне, адчуваў сябе паганым. Сапраўды, але ведаеце, хіба што гэта з-за таго, што я ноччу спаў кепска. Не то это нават как сколькі кепска, колькі кепска, колькі мала. Не сказаць, што я там спаў пару гадзін, не так. Спаў я даволі много, але просто не хапіла і галава разбалелася з-за гэтага, то бок і жара стаіць неверагодная. Такое цяжка пераносіцца. Я такую погоду вельмі не люблю. Не, лепш за ўсё, калі за вакном 24. Przygotuj Ось. się do skrętu w prawo. Тёпленька, но не жарко. Але не жарко. А зараз, конечно, не так. Skręć Зараз w prawo. на сонце за 30 можа быць. Вось калі машину свою беру, там уволі можа быць 32-35 градусаў Цельсія. Вот такое себе, ведаеце. Неприемно знаходзіцца. Можна толькі чакай, а тут у нас што, шэренькая, ну добра, няхай шэренькая. Што ты што зробіш? Тут же незразумела гэтая паласа, ну хіба што яна не была жоўтая, так яна была шэрая в этой частцы, таму лепей так было праехаць. Так, у нас 1200 километров, ну дакладна, гэта адзін сон. Ну спокойно мы зараз адвезем гэты груз. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Там пераначуем зноўку і будзем шукаць Zjedź w prawo. нашы магчымасці па двух задачах. Гэта майнер, захутка. Гэта майнер і Exclave Transit, які у нас зараз вісіць. Будзе яшчэ вісець доўга, хіба што калі ў Калінінградзе не будуць з'яўляцца якія-небудзь задачы Trzymaj się lewej патрэбныя strony. нам. Вось, дарэчы, дзіўна працуе Ютуба, ведаеце, гэты ролик Hellblade 2 выскоквае ў маём аккаунце подписчикам. Так, то бок у мяне два аккаунта на Ютубе. І адпаведна я на адзін падпісаўся на гэты канал на бягучы дзед Максім, так, са свайго асноўнага. Ну і каб правяраць там якасць монтажу і гэтак далей для звычайных карыстальнікаў, то я буду карыстаць такім чынам. Так вось на гэты аккаунт высвятляецца заўсёды навінка, і што тычыцца Hellblade 2, я на гэтым аккаунце ўжо прагледзеў гэтае відэа, але яно ўсё роўно мяне вось зараз, нават калі ідзе стрым з правага боку ў гэтай ленце, вісіць першым, што пасля гэтага стрыму ён уключыць мне гэтае відэа, сага, якое я ўжо прагледзеў. Навошта гэта рабіць? Што за алгарытм можа табе прапанаваць адно і тое самае відэа, якое ты ўжо глядзеў, прычым гэта было ж нядаўна, то бок нават тыдня не прайшло, нешта. Типу, магчыма, там YouTube наладзіў свае алгарытмы такім чынам, што
типу, погляди, ти може забився вже, що там в этом ролику було, перегляди його ще раз. Що ви? Насамрэч, колькі разоў у жыцці вы пераглядаеце ролики, які вы глядзелі. Гэта не тычыцца, я маю на ўвазе музыкі. Музыку, адпаведна, усе слухаюць, но пастаянна. Тут просто крытычнае меркаванне аб гульні, ён мне падсоўвае зноўку рэкамендацыі. Што? На што гэта рабіць? З'едź в prawo. Гэта што, такая праверка, тыпу, паглядзі яшчэ раз, і я того такім чынам зразумею, што гэта сапраўды відэа цікавае было, і буду рэкамендаваць яго іншым карыстальнікам Ютуба. Можа так, ён думае там нешта сабе. Ну, хз, перакажучы. Няма ніякай такой добрай думкі па гэтаму поводу на гэты конт. Каб нешта зразумелае ды адпаведнае гэтаму выдаць. Карацей, едем. У нас тут абмежаванне 70, мы едем 95, добра. Хутенька дабяромся, хутенька аддадзім груз, будем шукаць наступную задачу. За сёння, калі што я планаваў зрабіць одну-две, ну, одну дакладна не, вось другую зараз яшчэ калі сходзім, то выканаем. Калі гэта будзе майнер, то будзе вельмі прыемна выканаць задачу майнер, калі не, то мы просто зробім чарговы крок да атрымання X-клеев Transit, то бок Калининграда таксама перавязем на тэрыторыю Расіі нешта і на сёння скончым. Шчыра кажучы, ёсць жаданне і ў танкі пагуляць, але ну яно такое. Вчора так бомбануло нармалёва ад таго, што на Е-75 не летела, вельмі крутна было. Я гэта памятаю ўсё дакладна. Гэта, канешне, World of Tanks можа так паднасраць. Што там, светлафор ці што? Ну, глядзячы па мапе, так, там светлафор, там усе хамуюць. Ну, пастаім. Jedź prosto. Учора таксама пачаў чытаць сваю новую кнігу, якая ў мяне з'явілася, «Ззянне» на беларускай мове. Чытаў першыя там 30-50 сторонок. Добра чытаецца, прыемна. Наста Карнацкая сапраўды зрабіла добрую справу. Jedź prosto. Геть, халера вас бери, ну. Висунувся ён на дорогу передо мною. Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony. Добре, сестрички, що не було. Такий поворот незручний був. Небезпечний навіть. Цікаво буде, калі што, калі пагуляем трошки ў Ghost of Tsushima. Я ўжо чакаю. Мне вельмі цікава, тому што трошки паднадоела гуляць у Eurotrack з World of Tanks. Не, у Eurotrack, дарэчы, меней надаедліва гэта ўсё, але вось World of Tanks з гэтым бамбаваннем паніжэй спіны, то яно ўжо трошки стаміла, мягка кажучы. Ось, а Цушима, ён бы разнообразіў бы гэта нармалёва. Новый геймплей RPG з прокачкамі, з навыкамі, з скілламі, з бойкай. Вось па гэтых аглядах, якія я паглядзеў, там і бойка нармалёвая, не ў 3 кнопкі, якая зведзеная да 3 кнопак. Вось, і графіка то таксама не кепская, чакай. Доляцім. І графіка будзе вельмі добрая. Ну, я бы мовіў пра графіку задавальняючая ці не задавальняючая, бо пагадзіцеся, графіка вырашае толькі там, дзе няма што сказаць іншым спосабам. Прыгадайце сабе вось такую добрую гульню, насамрэч вельмі добрую. Майнкрафт з апошняга, так? Хіт апошняга 20-годдзя, напрыклад, можна так аб ім казаць, бо чаму хіт? Таму што графіка хіба што ў ім была найгоршая, воксельная. А вось сама гульня набыла такую папулярнасць, якая не снілася нават Unreal Engine 4, 3 і 5 вместе ўзятая. То бок, як вы бачыце, графіка не заўсёды вырашае. Ось, і што я хацеў сказаць? Ну, караце кажучы, дастатковы ўзровень графікі. Вось, і прокачка, і сюжэт, і пабочкі розныя. Або збочныя нейкія місіі, гэта будзе вельмі цікава. Таксама выведка ўсёй тэрыторыі, там храмы, лакацыі, карацей. Мне такое вельмі падабаецца. Мноства лута. Гэта увогуле. Must have, гэта база. Все ж таки, гэта база. У такое гуляць заўсёды прыемна, бо заўсёды можна чымсьці заняцца. Дарэчы, у мяне не было магчымасці ў свой час пагуляць у RDR 2, таму што гульня выйшла у той час, калі ў мяне быў вельмі слабы ПК, і я наўпрост не качаў, не ставіў, не купляў. І такім чынам... Господь, якая ты паглядзі на яго. Тысяч, мать твою. Сука, каб ты з зямлі, я ўсё жыццё. Собака. Ай. Як яны бесяць гэтыя менты. Просто говно. Дарэчы. Забыўся, на што я хацеў сказаць. У RDR я казаў, што мне быў вельмі слабы комп. А калі гуляць уже зараз, то гуляць хіба што можна для сябе, таму што гэта дакладна будзе непапулярна. Магчыма, што зараз толькі зойдуць такого кшталту ролікі, як я там не так даўно знайшоў 100 дней хардкору, то бок нейкія там выкананні задачаў, тыпу за одно відэа знайсці ўсе унікальныя гэтыя скуры, галовы, трафеі і гэтак далей. Ну, нешта вось падобнае. Там зарабіць $10 000 за одно відэа, вось такое нешта.
знайсці ўсё золата на мапе такой, ну і так далей. Я такое не вельмі люблю, или я нават болей бы сказал, я б такое сам рабіць не Jedź люблю. prosto. Глядзець, можліва, бы і паглядзеў, але, магчыма, максімум да сярэдзіны. Вось, мне такое не цікава, тому што яно не адпавядае. Звычайна, калі уже чырвонае святло там, яно не адпавядае самой гульні, ведаеце, то бок гэта нейкае вычварэнства тыпу якое адбываецца з спідранерамі, якія гульні пераходзяць на хуткасць, ну хто хутчэй. Так, і вось тут нешта падобнае, то бок ты здабываеш гэта ўсё максімальна хутка, максімальна эфектыўна, але на што, калі гэта не тычыцца гісторыі, свету, сяроддзя, навыкаў, ну і гэтак далей. Вот. Такое сабе, ведаеце. Дарэчы, я такія відэа глядзеў апошні раз толькі калі гуляў у Skyrim. Вось, то бок мой комп цягнуў Skyrim, і там былі такія відэа, зроблены не нейкім там Атом, неяк так яго звалі, на Ютубе не памятаю канал. Так ён рабіў відэа тыпу найхутчэйшая пракачка за асасіна, за Skręć w lewo. лучніка, то бок паляўнічого, за мага, за які там не друіда, а хто там зелля варыў, я ўжо не памятаю. За алхіміка, алхімік. Ну то бок вось такого кшталту відэа. І толькі вось гэны я іх глядзеў, тому што ну сам мне вельмі падабалася як гэта не стылістыка, а спосаб праходжання як у асасіна, то бок скрытны, раптоўныя вось гэтыя атакі рабіць, каб яны наносілі як мага большую шкоду, а можа нават і хедшоты гэтыя, не хедшоты, как называется, пробачце, там калі забіваеш з аднаго удару. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Ось такія рэчы, калі што. Ну, круці. Zjedź z ronda. Круці. Ось, то бок там я глядзеў. Тут, Tangoist of Tsushima, мы будзем дакладна праходзіць гісторыю, то есть сторылайн. Вось, а такія моманты, калі мне хочацца палутаць нейкую лакацыю, нешта разведаць, гэта можна проста вынесці за межы відэа, і я проста выпушчу нейкі там скарочаны варыянт, які вы можа і захаціце паглядзець, а можа нават калі будзеце хацець, то і на стрымах будзем праходзіць усё гэта, хто яго ведае карцей. Пачакаем трошкі, грошы вернуцца на карту і адразу куплю Ghost of Tsushima. Магчыма, ўжо на гэтым тыдні, хто ведае. Skręć w lewo. Так, мы ўжо на мяжы, я так разумею, не? Зараз мы выедзем, тут літаральна хвілінка другая, і мы павінны будзем уже набліжацца да кардона. Ну круці хутчэй, ну што ты? Так цяжка ці што? Ледзь, ён круціць гэтае стырно. Тьфу, блядь, аж праціўна. Trzymaj się prawej strony. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Inspection Hall. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. A что, зараз jeszcze i na rentgen poszlić, nie? Przeliczam trasę. Przygotuj się do skrętu w prawo. Нарешті ми виїхали. Заўсёды, калі выязджаю з Расіі, заўсёды сябе адчуваю трохі лепш. Мы у Эстонии. Вітаю тебе. Эстония. Зараз переедем праз мост. Skręć Я w не prawo. помиляюсь, тут мост. Да отвалите, насколько вас столько едет тут. Некая жноколейка целая. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happening, but it's so insane. We must merely make a start. Пахмурная некая надворня у 9 раніцы. Хіба што дождж надуем. Але ўсё роўна слухаць дождж, хай будзе дождж, тому што мы нават калі б ляцелі, што шалёна па гэтай дарозе, то мы ўсё роўна не паспелі бы час. Бо сколькі там было, 1100, 1200 I кіламетраў, і prosto. не пераадолець нават калі ляцець 120 кіламетраў. Ну, гэта толькі амаль без перапыну, вось так 120 па шашы ляцець. Толькі гэта б дапамагло, але так. Тут же ж все ж таки, што па Расіі, што па Прыбалтыцы дарогі, яны такія частыя, то ўправа, то ўлева, то нейкае кольцо, то яшчэ нешта. У нас там толькі ў Германіі бываюць такія кавалкі дарогі, дзе ты ляціш, не глядзячы ні на што, і то трэба скідваць до 80, каб упісацца ў паварот нейкі Jedź prosto. і змяніць хуткасную шашу на іншую нейкае. Спадзяюся, што дажджа ўсё ж такі не будзе, каб не было слізка. Бо не люблю кіраваць машыны ў слізкую, па-моему, слізкае надвор'е. Так, автобус, нешта ты медленно едешь. Тут же ж можно трохи швидшей, не? Дорога просто прямая ідзе. Ніяких перешкодів, сустречного накірунку ніхто не їде, не сподіваюся. Такий затяжний лівий поворот, ну і добре. Автобус отстал, зараз перенесемся за легковой шиной, каб її догнать так само. Хотя уже стомленность доволі високая. Дивно. Ну, але як ёсць. Ось все ж таки по гэтай России долго ездить из-за того, что хуткость невысокая.
Ось, то есть стомленасць за гэтыя 5 гадзінаў, колькі мы тут Jedź едзем. prosto. Я маю на увазе, конечно ж, зараз гульнёвы час 5 гадзінаў. Ты дашь обогнать себя? Трэба трошки апярэдзіць, а ён не дае, так? Только зараз ёй усё у люстэрку. Недзе гаўнюк гэта едзе, паглядзіце на яго. В этом люстэрку его не бачна, я уже долго дастаткова ехал по сустрэчцы. А мне такое не трэба. Trzymaj się lewej strony. Цікаво, тут будзе нармалёвы паварот, ці трэба збросіць? Бачна, трэба збросіць. Тут улева, досить гострий кут. Jedź prosto. Ничто такое, не страшно, 1300 это не 5. Якое только что было. Нейкую развязку перейдем, на якой я еще не ездил вправо отсюда. А, там кольцо. Ну вот, солнце поднялось и стало жарко уже, душно. Знаете, уже не так приємно, як було раніше. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Отсюль нас налево посылают. Zjedź w prawo. А мы ж едем у Варшаву, і знову ж це ж буде праз Калінінград, ці як? Не помиляюся, там шлях пролягав праз Литву, блять. Trzymaj się lewej strony. Зачепив все ж таки. Все ж таки гэта шасі трэба не змяніць. Трэба выканаць гэта чортовы майнер і змяніць шасі, тому што задолбала. Гэты радыус, які стаў вялікі і тупо перастаў упісвацца ў павароты некаторыя.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ось заўважылі, калі што справа ўнізе там была 4 кавалачак, 1,5 метра, шашы, якая не была адзначана жоўтым. Такія моманты мяне бесяць. І трохі так, ведаеце, прыніжаюць матывацыю на тое, каб выканаць гэтую задачу, якая называецца Pathfinder на 100% мапы. Ось за такіх кавалачкаў гэта будзе зрабіць цяжка. Тык-тык-тык. Наближаемся до кольца и Na тут rondzie налево. zjedź trzecim zjazdem. Крути, крути. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony. Jedź prosto. Позяхаць сталі, а гэта азначае, што мы скора павінны будзем адпачыць. Вось тут наперадзе у нас паліўная станцыя. Трэба яшчэ кудысьці ехаць. Тут нічога няма. Тут ёсць станцыя. Тут ёсць некалькі станцыяў. Ну і не, можна чакаць чырвонага стану і ўжо толькі потым ехаць адпачываць. Няма чаго тут спяшацца. Гэта ў Германії няма там кропачак гэтых, дзе можна адпачыць. У Германії цяжка знайсці, калі вось пачынаеш пазяхаць і прапускаеш кропку адпачынку, то можна і не паспець. Не паспець, будзеш засынаць, запушчваць вочы і куды-небудзь упішашся. Это мы в Латвию переезжаем, добра. Лабас Dienas, Латвияс. Jedź prosto.
546 км нам засталося. Гэта добра, гэта будзе хутка. То бок зараз пераспім трошку і зробім дастаўку. Як ад нас чакаюць, як гэтага ад нас чакаюць. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. О, нешта такія слоупокі. Zjedź z Чого ви ronda. такі слоупочні їдете тут? О, ми почервонели, добре. Зараз будемо шукати зону відпочинку. Зараз знайдемо що-небудь. Или не помиляюсь, тут так само повинно быть. В отеле мне что такое, там заправкой на палевной станции. Jedź prosto. Лэп нейкі ўперадзе так стрыкчыць, ці што гэта? Бачыце там на небасхіле? Trzymaj się lewej strony. Так, я разумею, зараз уже спынюся, чакай. Ты мне толькі мапу не Trzymaj się пераадкрывай, lewej таму што я не бачу, куды я еду в разе. Ось тут знак стаіць. З 1000 метров, то бок 1 кілометр застався. Ну, дык ось і зона адпачынку ўжо. Jedź prosto. О, дарэчы, тут ёсць такі кавалачак маленькі. О, бачыце? Акурат з'явілася магчымасць гэта выведаць Szukanie усё. nowej trasy. Навошта ты будзеш шукаць? Мы ідзем адпачываць, калі што. Зараз мы тут усё праедзем. Тут мы поедзем улева, потым на заправачку. Лева, ўправа, калі што мы на гэтай тэрыторыі ўжо адпачывалі, я бачу. Skręć w prawo. Та Лера, глядзі, толькі іх едзе тут. Давай. Ой, так цяжка W табе porządku. круціць. Znajdziemy inną trasę. На што ты... Skręć Бесіць. w prawo, a Сапраўды następnie skręć w lewo. Трэба нам туды праехацца ўзад. Адсюль ужо Obliczanie поедзем nowej trasy. на заправку. Маю на увазе паліўную станцію. Przeliczam trasę. Ось Zawróć. сюди. Так. І на заправочку. Не спаць, расплюшчу вочы. Нельга табе спаць, ты на працы. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, W gdzie тут porządku. Znajdziemy inną место trasę. для адпачынку? Я на вон там толькі. Маль што ў пуце. Przygotuj się do skrętu w lewo. Трэба будзе яшчэ неяк прапаркавацца, тут паспрабаваць. Ось тут трэба выкручваць на максімум і спакойна ехаць так. Мимо столба. Ты зараз. Skręć w lewo. Давай. Оп. Так. О, добре запомнив. Гэты бок трэба круціць.
Уберы гэта, калі ласка. О. Можна пачынаць, добра. І дождь пошел. И дождь пошел. Ну и ладно. Сколько у нас там было? 580 километров, хіба что так? Уночі, бля. Не люблю я уночі ездить. Зато ми виїдали усю територію, яка тут б'юсь на гэтай кропці. Так. Тут на розв'язці треба вправо їхати. Добре. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Тут нельга так ехать. По дощ ідзе. Треба вельмі акуратно, а то знову згублю. Атрымаю пашкодження і ще й згублю хпшки свої. На жаль, треба їхати зараз не по відчуваннях уже, а по знаках. 50, значить це треба 50. Давай уже, заморожуйся Їдь просто. трошки, помой. Блять. Опоссанная для гульня. Что это такое? Я тут спробую взять серветку, как бы вытерсти итор от пылу. А до этой серветки пришипилось нечто бумаги А4. Як я на это здолел зробить хіра його віде. Так, 58, 80 и так далее. Погнали. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ту-ду-ду-ду. Так, где тут разрыв? 8. Все, скончился дождь? Не, еще не скончился. Блять, я не поспел разогнаться. Jedź prosto.
Trzymaj się prawej strony. Ой, 340 км осталось. Повинны уже худенько доехать. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Спробуємо обогнати, трошки небезпечно, але, коли не помиляюсь, нікого впереді нема, наскільки я бачу. Дорога дозволяє, вона досить прямая. І там так само їде у нашому напрямку, по червоне світло бачу. Добре. Добре, что белого світла не бачу, то бок это означает, что мы едем без встречного потоку. Можно спокойно себе ехать. Так, о, мы пересекаем межу с Польшей, так разумею, так? Ай-яй-яй-яй-яй. Було світло, то можна було побачити не прапори, а стяги. Ведаю, ці ми у Польщу уїжджаємо, ці де ми їдемо, ці може у Литву просто уїжджаємо. Не, Польща, там ось на знаки справа було АПЛ. Бо ми з Литви у Польщу переїхали. Ну, Білосток напереди. Что стоим, что odpoczywaем.
Jedź prosto. О, дождь перестал идти. Вытирачки перестали миготать туди-сюди. Это означает, что и дождик перестал. Добре. Так, Кольки, 197 кілометрів зосталося, так? А ми, слухайте, повинні бути каля Білостоку зараз. Коли ми їдемо през Білосток, повинні бути каля Білостоку вже. О, коли б я їхав у Уралі, я б їхав каля Білостоку, тому що, бо тут шоша добра, хуткасна. Звісно, увольнення ще нету. Але на сьогоднішній день кажуть, що усі буйні городи Польщі, яны паміж сабою аб'яднаныя вось гэтай хуткаснай шашой, калі не памыляюся, там дзеля легкавога транспарту дазволена хуткасць 160 км. Або калі у вас нармальна такая машина, по типу, калі я езжу в гэтых хуткасных шашах, то нормалевые машины летают с такой хуткостью, ну, приблизно 200, может, на 250 были, я такие бачу навіть. Прикольно, прикольно, одним словом. Треба в правому боку стоять. Ну, слухайте, длинное задание такое. Едь просто. Сколько мы уже выполняем? 1,5 годины, а больше, слухайте. Ну, больше за годину докладно мы уже едем. Едем. Ніяк не доедем. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Мы уже приехали Skręć w давно. prawo. В общем, Кали, треба будет так играть. Короткие задачи, не длинные. Длинные только коли есть настрой заробить грошей. У всех было там учора. Коли мы глядели з вами, там було з Абердіну у... Не пам'ятаю, ці у Таллінті, куди? На 193 тисячі доларів. Євро, пробачте. 193 тисячі євро був заказ. Бо уявіть собі, скільки це грошей. Вау! Не б стільки зараз, я б стільки зробив. Мальчта нічого, квартиру купив би. А може дві. Ні, я б дві квартири купив, докладно.
камера висит, тому лепей проехать просто. Где она? Где камера? Кто-нибудь заўважыў, дзе камера висіць? Бо я не заўважыў. Та і халера з ёй паляцелі. Надвор'е сухое, тому чаго плясціся. До 16 километров засталось уже. Хотя надо было поглядеть, сколько километров малявала от Белостока до Варшавы. В реале это каля 180 километров. Сколько в этой гульне было? Бо мы еще до Белостоку не доехали, уже было 197. Цікаво. Здається мне, что тут адлегласць нават не адпавядае той, якая маецца ў рэале. Ну, па лічбах. Маглі б уже па лічбах пересаваць толькі намаляваць. А уже як атрымалася ўсё ж такі. Ой, горача становіцца, горача. Не ў сэнсе ў гульні, а ў сэнсе ў рэале. У меня фортка открытая, але все равно горача, бо солнце светить. Як нават казал, не только светить, а смалить. Jedź prosto. Да еду я. Что ж спешаюсь? Засталось 80 километров. Едь. Так, сюды. Добра тое, што мы не будзем чырвоненькімі, калі даедзем, будзем напалову сіненькімі. Гэта азначае, што можна будзе схапіць заказ ды ехаць. Калі асабліва ён будзе каротенькі, там паспаць па дарозе і аддаць. Атрымаецца вельмі так складна, вельмі добра і лёгка. Вось мы набліжаемся да Варшавы, калі не памыляюся, бо дарога расчапілася на дзве паласы, пасы, на два пасы. Мы уже хутенько наближаемся. Так, тут рака, гэта Вісла, ці што гэта, не памятаю. Што там каля Варшавы цячэ. — 36 километров засталося. Добре, што ўжо раніца нарэшце, ўжо бачна дарогу добра. Бо калі было цёмна, ну, пагадзіцеся, ўсё ж такі ў цемраве катацца, яно не так выглядае прыгожа і цікава, як у дзень. А вось і вежа варшаўская, бізнесовая нейкая. Я не ведаю, як яны называюцца, але выглядаюць яны так приколдесно в этом городе.
Я каля іх много паездзіў. Асноўная праблема то знайсці паркоўку якусь, хаця б нейкую. Але ўсё ж такі. До рэчы, у офісе быў там па версіі, не памятаю, на 13-м, 17-м, там па версіі. Выглядае такі, як відавокі з вакна. З вакна відавокі выглядаюць вельмі прыемна. Нават фотачку маю одну. Фотаздымачак. Jedź Ну prosto. што, стрым ужо цягнецца 1,5 гадзіны, а мы толькі першую задачу выканалі. Доўга гэта ж усё. А можа тут недалёка. Бачу ўжо флажок, цяжок, які стаіць там на мапе. Нешта там маячыць, мільгае. Jedź prosto. Трэба лепшыцца ўправа. Паглядзіце, колькі за намі машынаў было. Вось гэта калейка. А навошта мне тут чырвонае святло? Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. А я б хацеў зялёны, а не хачу чырвоны. А можна зялёны? А, будьце ласкавы, ўключыце зялёны. Паляцеў, глядзі ты са старту, якая хуткасць. Гэта што, электробус ці што гэта? Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, мы привезли вам бетонные сходы. Но, кажется, вы своих не Koniec маете. trasy. Як заўсёды 0, бо нам не патрэбны досвід. Ну вось, конкрет Jungle 3 з 10, добра. Што мы, конечно же, адразу шукаем што-небудзь у... Не Осло, чакайце, Кристенсен. Так, і у правым баку павінна быць Штайн. У правым баку павінен быць Штайн. І Штайна ніякага няма. А не, вось ёсць Аляборг. О! Это у нас что? Эльборг. Эльборг. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а Ale ну-ка, а tam ну-ка. mieliśmy... Сюди, Nieważne, сюди. znajdę nową trasę. Не піши мені, дівчина. Эльборг. У мене нема? Так, ну что ж. В таким разе мы купляем там гараж. Ага. Yes, I need it. Сюди, сюди. І ми сюди, окей. Szukanie nowej trasy. Телепорт. Телепорт. Так, ми одразу ж комплектуємо наш новий гараж. Наймаємо кіровців. Кіровця перший пішов. Дівчина Медісон другая. І нейкий Янок. Так само наймаємо. Добре, зараз вам купляємо. Давайте поглядим, что у нас тут есть. 114 тысяч.
76 на 5 зорок. Купляем. Об чым мова? Конечно, купляем. Ёсть. 97 на 5 зорок. Конечно, купляем. О, девушка на белом. Як гэта? Ну, 114. Так, 114. Ну, нехай будзе, чаму не. Добра, укомплектавалі, а зараз прычэпы. Звычайных прычэпаў 3 штукі. Окей. Сюды. І сюди. Супер. Супер. Все. Разворошиваемся, едем 15 километров нам до меты, чтобы добрать груз и завести у Кристенсен. Сподіваюсь, гэтага хопіць кабулка на задание. Я буду такі шчаслівы, калі мы гэта зробім. Калі яно такое пойдзе ў залік, і мы атрымаем дасягненне майнер. Боже, ну уявіце сабе. Мы долбаліся, калі што, мы продолбались з майнерам 3 стрымы. З-за гэтага багу, які маецца, што я не рэгістраваў, калі мы доставілі ў кальмар, мы згубілі 2 стрымы амаль што. Ну, полторы, давайте так казаць, што цалкам будто гэта быў 1 стрым. Але часткова гэта быў таксама і быстро. Przygotuj się do skrętu w lewo. Ось. І калі што у нас все атрымаецца, Скрыть гэта влево. будзе трошечки шчасця, яно дадасць, не ведаеце, сёння паўплывае на сённяшні дзень з пазітыўнага боку. Так. Давай, хлопча, ляці. 14 километров, и мы павінны ўсё гэта адвесці, і гэта ўсё павінна адпрацаваць. Не адпрацаваць, а спрацаваць. Так. А калі ў нас атрымаецца, слухайце, зрабіць гэтае дасягненне зараз, гэта ж азначае, што мы шасі можам змяніць. Можем одразу поехать на майстэрню и менять шасси. А больш маневровое, конечно, менш грузопадымальное, але мы купим вось гэтае шасси самое крутое толькі тады, калі набудзем сабе DLC Heavy Cargo, ці неяк так яно называется. Я уже не памятаю докладно, але такое ёсць, там будуць звыш цяжкія грузы, там и так далее. Короче, побачим. Все готово впереди. А на ближайший месяц у нас есть задачи датычна вось скандинавского DLC, якое я купил, балтийского и яшчэ базовые задачи, например, Pathfinder. Это все мае дачыненне до базовой комплектации этой гульни. Вот, пакуль у нас такие задачи. Ближайший месяц паспрабаваць все гэта выканаць. Ну там гаражы ў кожным горадзе і Pathfinder на 100% вырабіць. Ну как все мапу. Вельмі дорага. Мы яшчэ і па шэрых дарогах пытаемся. Боже, ну як усё складваецца. Як усё складваецца прыемна. Skręć w prawo. О, хамульці якія. Што, скажу, типа, калі ласачка, калі мы каму не складана, пальцы на руках, ногах, гэтак далей. Зараз мы павязем. Зараз мы павязем гэты груз. А не отсюда. Недзе тут надо объезжать. Не зразумею я, конечно, гэта і мапа, але ну няхай. Ага, вось яна. Гэта транспорт, калі што, но але ўсё роўна спрабуем. Я спадзяюся, не ў транспарце будзе справа.
Оп, Okej, ёсць. ruszajmy. Поехали. Поехали, хлопче, поехали. 270 километров. Мы павінны гэта выканаць ажно да гэтай, пакуль не пачырванеем. Павінны паспець, бо ў нас, калі не памыляюся, паром наперадзе. Трэба на паром, там трошки сапнем. Ось, пасля парому доставим груз. Jedź prosto. Ох, дзякую, што затрымаўся. Едем, хлопче, едем. Ну што, гэта будзе праблема з Крэсценсен і з нейкім іншым горадам. Якія ставачкі вашыя? А то яшчэ прыйдзецца ў Ставангер, у Осло ехаць і потым па шведскіх гарадах зноўку, па самага пачатку. Przygotuj Większe- się do skrętu w lewo. Єнкепінг, Єнчепінг, Лінкепінг і Кальмар. Skręć w lewo. Все зноўку скончыцца на Кальмары. Але будзе хохма, калі зноўку ай. Калі зноўку гэтыя 7 гарадоў праеду, і яно так і застанецца 6-7. Ага, будзе крыўдна. Але я запамятаю, што ў Крэсценсен не павезлі ўсё ж такі транспарт, але нейкі іншы груз. Едем, 260 уже. Раніца, 5 гадзіна раніцы. Гляньте на сонейка. Такое яскравае, жоўтенькае, прыгожае. Jedź prosto. Стопудова там на вуліцу за вакном у гэтага кіроўцы, у персонажа. Там не такая спёка, як у мяне дома сёння. Калі што, я зараз толькі ў шортах сяджу, і мне спякотна, вельмі спякотна. Сонца свеціць у вокны. Усё нагрэлася так, што хоць ты адчыняй вакно нараспашку, каб воздух хадзіў сам па сабе тут напоўніцу, бо фортка адкрытая, але яна не дае такога памеру паветра, каб яно тут змянялася хуценька. Карацей. Что вы хотите? Уже лето на носу. Уже на носе лето. Хутенько лето почнется и все. У моих детей почнутся каникулы школьные. У когось нават у садочку каникулы будут. Калі хто не ведаў, то у Польши у садочку таксама каникулы есть. Як найменее 1 месяц. А як найверагодней аж на 2. Ось так вось. Таму інстытут бабулі тут вельмі ушаноўваецца. Дети усё лето амаль што праводзяць разам са сваімі бабулями, пакуль папа, тата і мама працуюць. А ўжо калі бяруць вакацыі сабе нейкія, то тады ўсёй сям'ёй едуць. Недзе гуляюць, катаюцца, адпачываюць. Шчыра заздрошчу палякам, бо ў іх все больш-менш стабільна. Сапраўды дэмакратыя, якая мне падабаецца вельмі. Якая привела до того, что множество, огромнейшее множество поляков могут позволить себе нормалевое жыццё без усяляких там, ведаеце, адносінаў з такими людьми, як Чык-Чырык, ці наши менты. Не дай бог яшчэ, каб сядзеў нехты сваяк. Всё гэта тут, у Польше, значна спакайней, значна стабільней, прагназаванне. Это ўсё не так, как у моей сторонцы Беларуси. Ирцхальц. Там есть порт. Памятаю, я там был в этом порте. Калі не памыляюся, я в яго прыплываў і прыходзіў з Брытаніі. Калі я открываў мапу ў Брытаніі, я выкарыстаў усе порты, якія там былі. Ай, чакай, чырвоная ж. Того, что мне мандат атрымоўваць, калі можна просто праехаць. Нормалёва.
Слухайте, я вельмі переживаю. Я такі ўжо стаміўся у адносінах з гэтай задачай майнер, якая называецца. І я трошки хвалююся, каб усё гэта спрацавала, ўсё было выканана на 100%. Боже, як гэта будзе прыемна. Давай, даражэнькі, цягні. Цягні, як апошні раз у жыцці сваім, цягні. Три гадзіны 42 хвіліны, 162 кіламетра засталося, а у нас стаміны яшчэ на кіламетраў 100-150. Толькі потым пачырванеем, то бок гэта вельмі добры знак, што мы ўсё выканаем у час, з найвялікшай якасці. Ой, мора, Балтыйскае мора. Бачце, якое яно. Вось мяне гэта заўсёды ўражвала, яно вельмі такое палогае, ці як гэта казаць. Так, то бок спуск да вады, ён такі вельмі нізкі. Хіба што гэта з-за ледніку, які тут існаваў тысячагоддзі таму. Ну, таму, напрыклад, і Беларусь такая пакрытая раўнінамі ў асноўным. Можа, хто ведае, там у каментарах потым заставіць паведамленне, якое тычыцца. А Берлін нет, Христиансен так. Ехалі. Przeliczam trasę. Ехалі ў Христиансен. У нас засталося колькі кіламетраў, беру гэта паведамленне. 15 километров, добре. Едем. Jedź prosto. Ой-ой-ой. Ці ми уписуємося? Уписуємося. Ось так, викручуй наоборот. Что зробишь, коли у тебя такие радиус поворота уже, что не улезешь ты никуда? Знову, ну не зупиняйся, ну хто ж тебе так зупиняє до нуля? Того що гэта робить? Ось так, и улезли, добре. Что, выходим на нормалевый простор. На этой просторе разогнаться. На все 15 километров. Skręć w lewo. Так, что у нас там справа не важно, слева никого. Круті худший, ну. Ой-ой-ой-ой, давай майнерка выканайся, тому что доставку мы зробили у Христиансен. Уже который раз, это уже будет другий раз у Христиансен. У Кальмар мы возили 3 раза только что. И оно не регистрировало нам здобыццё гэтага дасягнення. Нават з 3-го разу. Таму, Христиансен, давай усе ставки на тебе зараз. 13 километров Skręć w засталося. lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Та еду, дівчина, не хвилюйся. Так, тут проезжаем прямо, а потом налево. Напрямку Ставангеру треба ехать. Skręć w lewo. Что? Так. Гэты мандат быў не абавязкова, але ўжо ёсць. Я не туды глядзеў. І там чырвонае ці жоўтае, якое там было святло, я не заўважыў нават. Я глядзеў на мапу, ды на гэты... Ой, як яго не супраціўнік, на таго чалавека, які ехаў разам за мною наперадзе, на гэтым бусіку з сінім. Каб бачыць, куды ён паварочвае, куды ён разганяецца, увогуле, што ён робіць. 164 километра до Ставангеру. Przygotuj się do skrętu w lewo. Ну што, вось мы уже зусім побач. Вось ён поворот на шахту.
не круці. Так. Зараз тунель треба проїхати, я бачу. До речі, тунелів тут намалювали вельми шмат. У Норвегії, у гэтай гульні. Агромністая колькасць. Асабліва ўражвае там, каля ёсць Ставенгеру, калі не памыляюся, там ёсць тунель, нават з кальцавым рухам. Уявіць сабе пад скалою, то бок ты едзеш. О, ось яно. Ось яно ўжо тут блізенька, блізка ўжо. І калі што ты едзеш пад скалою, па тунелі, і сустракаешся з трыма іншымі тунелямі, якія звязаныя паміж сабою кальцавым рухам. To była miła przejażdżka. Крыстиан Санд быў шэры. Крыстиан Санд быў шэры. Ёсць! Сюды хадзі! Сюды хадзі! Ха-ха-ха! Твою мать! Крыстиан Санд быў шэры. Я ж казаў Бах. Поскудь такая, ты погляди. We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd. А, Going our own way. нарешті. Trying to find a new route, yeah. Нарешті атрымалася. Trying to find a way. Карацей. Трэба будзе дадаць гэта ў апісанні стрыму, Drop top without што мы хакнулі. Мы хакнулі яго, нарэшце мы хакнули. no singing. 29 з 87. Боже, нарэшце гэта адбылося. Oh, yeah. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the Нарэшце гэта адбылося. Ху-ху-ху-ху-ху. Going out like a ghost, yeah. I wanna have kids on my own, yeah. О, як гэта добра, як гэта добра. Усё ж такі гэта Бах, які працуе ў ўсіх. Так, давайте Калининград. Utena, Шауляй, Оденсе, Пекше, Гданьск, Ольштин, Люблін. Усё гэта Турку, Оденсе, Штокгольм, Кальмар, Братислава. Братислава, Мец, Хамбург, Инсбрук. Калининград у Калининград. Wanna travel to the mighty, flying with you. Ну што, нема з Калининграду які-небудзь іншы горад. By my side like it's nothing. Wanna buy you think that you want it. Wanna find you, drop top without a Унутры Калининграду можна толькі перавесці за 1500. Дивно. Это одежда. 9 тонн одежды. I wanna go far to the Цікаво. coast, yeah. I wanna drive fast to Так, the што мы можам зрабіць? Кстати, а ось цікаво, ці пойдзе ў залік Калининград до Калининграду, а? Давайте паспрабуем. Wybrany Чаму cel не? podróży. Давайте паспрабуем. Усё ж можліва, мне падаецца. Шукаем Калининград. Копенгаген, Катовіце, Штокгольм. Клайпеда. Калининград, ось ён. І перамяшчаемся W туды. porządku, znajdziemy inną trasę. Так, до речі, паколькі мы ўжо выканалі наша цяжкая задача, то трэба змяніць зноку народную украінскую мову, так? То мы будзем тут ангельскай карыстацца. Давай назад, вяртаемся ў нармалёвы. Ой, у нармалёвы выгляд. Так гэта будзе правильно сказаць. Ангельскай пераходзім на украінскую. Добра. Ну што, мы маем добра, яшчэ стаміна ў нас ёсць. Каб пабалавацца трошкі. А калі не атрымаецца зараз дасягненне гэта трошкі прасунуць уперад, ой, прабачце, я зараз верну сабе гэты стрым. Ось так вось будзе добра. Вось, і, карацей кажучы, што я хацеў сказаць, то калі ў нас не атрымаецца зараз добыць наступны крок у гэтым дасягненні, то бок мы просто пераедзем да майстэрні нейкай тут у Калининградзе, ды зменім Skręć w шасі. lewo. Бо дакладна ўжо шасі нам гэта не Przygotuj się do патрэбна. skrętu w lewo. Толькі калі з'явіцца ў нас Skręć w DLC, lewo. гэта занадта цяжкія грузы і гэтак далей.
А на сённяшні дзень будзем катацца на больш зручных. Бо гэта я трошки стаміўся я. Што колькі разоў я трапляў Trzymaj się prawej strony, a непрыемныя następnie сітуацыі skręć з-за w гэтага prawo. шансі, бо радыус павароту яго занадта Skręć w высокі, prawo. занадта вялікі. Ай, уже ж паварот налево ад і ён асобна ад асноўнага гэтага светлафору. Добра, майнер ёсць. Выканалі. Трэба абавязкова у апісанні стрыму дадаць, што ў нас атрымалася зрабіць, як, што гэты баг усё ж такі ён вырашальны. Skręć w lewo. А ўжо скручваю. Przygotuj się do skrętu w lewo. Сюды. А тут, глядзіце, яшчэ і кадравая Skręć w агенцыя lewo, a ёсць. następnie jedź dalej prosto. Зараз мы сюды носа свайго ўсунем, бо яна шэрая, бачыце? Гэта вялікая праблема, калі я адкрываю гарады. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Калі адкрываеш гарады, ты мапу адкрываеш мапу, каб паглядзець, якія дарогі ў цябе засталіся шэрамі. І гэты значок кадравай агенцыі, ён перакрывае цалкам тэрыторыю. Непасрэдна кадравай агенцыі, ты не ведаеш, ты там быў ці не быў. Вось, таму кожны горад трэба адкрываць паасобку. Jesteśmy Jak na miejscu kontrolować? cali i zdrowi. У гэты момант. Так. За працу. Дзе мы стаім? Ось там. Зараз перавязім з аднаго месца ў іншае. А што гэта за кантэйнер такі тут? Ой, ну хутчэй круці, ну што ты? Не еў. Цяжка ён круціць гэтае стэрно, ох і цяжка. She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive. I won't deny. Jedź bezpiecznie. Поехали вперед. Suicide. She's not the same. She's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in the grave or under her type, but yeah, that's still my babe. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Skręć w prawo. Колькі? 70 кілометраў? Що так много? Jedź prosto. Я лічу, тут будзе кілометраў 20-15. Тут яшчэ паездзіць прыйдзецца. Ой, себе, конечно. Так, 1,7 мільёна у нас. Не, трэба грошы эканоміць, бо у нас папераду яшчэ задача звязаная з гэтым з бетоннымі гэтымі заводамі. То бок адзін там у Петербурзе, калі памятаць, так, другі ў Тэмпере, у Фінляндыі 2, у мяне там ёсць гаражы. Вся Фінляндыя ў мяне ў гаражах, але ў мяне таксама там былі два заводы ў іншых гарадах. Там, магчыма, мне не было гэтых гаражоў. Хаця чаму б не купіць? Вось калі ў мяне зараз купіць, так, у мяне купіць на 2 гаража, вось там і купім. Trzymaj się Zaraz prawej pogledzę, strony, co to a następnie za jedź garady. dalej prosto. Ось, все, і купім. Jedź prosto. І купім там гарады, і будзем мець на ўвазе, што у нас засталося, па-першае, 7 доставак, то бок гэта 2 стрымы. Так, 7 доставак. Ось, і з гэтых 5 заводаў трэба будзе зрабіць 7 доставак.
Ты што не бачыш, ён чакае нашага прыбыцця як хутчэй, а ў мяне чырвонае святло. Ты што не бачыш гэтага ці што? Алера цябе бяры. Якія вы нервозныя ўсе. Таблетки пі, или ты такого хвалюешься? А у меня настрой подвысіўся, я выканаў майнера. Гэта вельмі прыемна, таму што спрацавала. І ўся справа была не ў пашкоджаннях і не ў тыпу груза, гэта ўсё ж такі быў проста баг. Дзякуй Богу, што гэты баг так лёгка выправіць. Не выправіць у сэнсе коду для распрацоўшчыкаў, а у сэнсе атрымання дасягнення. То бок ты проста вязеш у іншы горад, у якім ты ўжо быў, лепей на пачатку. О, ну на што гэтае чырвонае святло тут, ну. — 36 километров засталося. Прыгожая рэчка. Эх, Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. сумую трошки по свайму Нёману вось еду так па гэтых гульнях з рэкамі усялякімі тут, прыгожымі блакітнымі. Эх, Нёмана спамінаецца. Skręć w lewo. Не хапаю Польшчы тут ракі, хаця падобныя на Нёман. Ды ўвогуле, чаму б Нёман не мог цечы з Польшчы, а цячэ ў Літву адразу. Друз'енікі. Добры гарадочак Друз'енікі, ведаеце? І Вільня добры горад. Такі самы родны. Нягледзячы на тое, што знаходзіцца в Літве, але ўсё ж такі родны, свой, беларускі. Крамері. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Żyga pojechała, Skręć w Żyga. prawo. О боже, ну що за закуток тут такий уже? Хто эту мапу малював? Przygotuj się do skrętu w lewo. Супрема. Skręć w lewo. Ну що, собі ти поворочуєш? Я так не поворочую, наприклад. Przygotuj się do skrętu w lewo. А, він право поїде? О, глядиш, ти Скринь все робить влево. право. Ну? Ну, вправо трошки. Dotarłeś na miejsce. И мы на Do месте, usłyszenia мы на następnym месте. razem. Есть. Мы привезли, давай 0. І крок. Не, крок не залічений, тому що гэта ўсё ж таки Калінінград, а трэба ў іншы горад. Добра?
Такім чынам, чакайце, я зараз пагляжу, якім гарадах у нас гэты канкрыт маецца на увазе. Бетон. Так, бетон. У Тарту, у Фінскай Ковала, Темпера і Петербурзе. У Петербурзе, Темпера і Ковала у нас ёсць гаражы, у Тарту трэба спраўдзіць, ці ёсць у Тарту. Таму мы ідзем сюды, гаражы у Тарту. А эстонская Тарту ёсць? Слухайце, не, у меня ва ўсіх гарадах уже ёсць, у меня только застаўся тут у Пскове. Можно закрыть Псков, а можно не закрывать Псков, а можно закрыть, слухайте, как телепортоваться, да, открывать мапу, нехай так и будет. Все российские города закроем раз и назавсёды, и больше про их не будем вспоминать. Так, что это значит? Это значит, нам треба у кадровую агенцию, нам треба наймать кіроўцаў. Прабачце, хлопцы, але вам придется працаваць тут. Ну, рабіў, што мог. Але гульня прымушае гэта зрабіць. Калі было магчыма, я б гэтага не рабіў. Але немагчыма, таму прыйдзецца рабіць. А так. Далей трэба у аўтасалон перайсці, таму што мы купілі ўжо ўсё там, што можна. Што ў нас тут? Дафне, Скания. Чекайте, ці Скания, гэта у нас... Это Скания, дорогие машины, тому DAF может быть. Псков. Сюди. Окей. Купить у Псков. Сюди. І знову третій. У Псков. Так, добре. Купили и забыли. Заброс, причепы. Один. Другие. И третий. Можно так. Так. Есть такое справа. Добре. И усё на гэтым з гэтым гаражом. 1,1 мільёна. Ці ёсць сэнс купляць наступны гараж? Слухайте, давайте глянем. Чаму пытаюся? Таму што мы выканалі майнера. У нас засталося 4 дастаўкі. Так, не, 4, пробачце, што я несу. Джангл у Эксклейве у нас засталося 4 дастаўкі. У Джангле у нас засталося 7 доставок. Зараз я тут себе адзначу, что у нас 3 выкананыя з 10. Это надо будзе унесці потым на стрым, каб злева можна было кантраляваць колькасць. І потым там з'явяцца Лайкафама і Industry Стандарт. У нас яшчэ Cattle Drive ёсць. Ага. Cattle Drive у нас таксама ёсць. Я пра яго забыўся. Добра, гэта таксама трэба ўнесці будзе. Калі не будзе ніякіх там задачаў, то бок мы будзем выконваць вось адну з гэтых трох задачаў. Добра? Добра. Так і зробім. Калі так, то грошы нам яшчэ спатрэбяцца, бо у нас 1 мільён гэта на один гараж, па сутнасці, на 1,5 гаражы, калі быць дакладнейшым. У мяне таксама тут бачна, што 528 тысячаў яно прыходзіць мне штодзённа. Гэта добра. Усё, на сёння гэта ўсё. Так, мы больш не будзем выконваць, бо няма часу ўжо. Ўсё ж такі 13 гадзіна ёсць, до 14 не хочацца. Да і стрым ідзе ўжо 2 гадзіны, як-ніяк. Такім чынам, дзякуем вам вялікі за ўвагу, дзякую за каментары і падабаечкі, якія вы лепіце пад гэтым стрымам. Спадзяюся, што сённяшні дзень у вас будзе цёплы, не спякотны. І вы атрымаеце ад яго вялікую насалоду. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Для нас гэта вельмі важна, і сёння такія часы нам трэба падтрымліваць адзін аднаго. Добрага вам дня і да сустрэчы заўтра. Заўтра мы пабачымся зноў. Пакуль.